Расейцы ламануліся ў беларускія стаматалогіі. У смаргоне скандалу раённай больніцы ў берасці жанчына хацела даведацца пра будучую пенсію, а чыноўнікі яе адфутболілі. У Рэчыцы на заводзе трасуць тых, хто падпісваўся за бабарыку яшчэ ў 2020-м і затрымалі нападніка на Александру Герасименю. З вас падабайкі і каментары, мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Расійскія турысты масава адкрываюць для сябе беларускую стаматалогію, актыўна дзелячыся захапленнем у сацыяльных сетках. Галоўныя плюсы – высокая якасць і даступныя цэны. Напрыклад, за лячэнне двух складаных зубоў у Беларусі іншаземцы аддаюць прыкладна 380 беларускіх рублёў. У той жа час у Маскве за простае выдаленне аднаго зуба могуць запатрабаваць суму, эквівалентную 1000 беларускіх рублёў. Аднак для саміх беларусаў гэты ажыятаж стварае сур'ёзныя нязручнасці. Праз наплыў зубных турыстаў у Менску і горадні запісацца да стаматолага зрабілася вельмі складана. Вольнага акенца часам даводзіцца чакаць па некалькі месяцаў. Да таго ж мясцовыя жыхары адзначаюць, што цэны на паслугі паступова растуць і становяцца адчувальнымі для беларускіх заробкаў. Гісторыя шпіталізацыі пажылой жанчыны ў смаргонскую цэнтральную раённую больніцу выклікала гучны рэзананс у сеціве. Унучка пацыенткі публічна пажалілася на грубасць медыкаў, якія лячылі ейную бабулю з падазрэннем на мікраінсульт. Паводле дзяўчыны, родных прымушалі самых купляць лекі, а ад персаналу яны чулі толькі кпіны замест належнага догляду. Публікацыя прывяла да спрэчак. Пакуль адныя карыстальнікі соцсетак раілі скардзіцца ў вышэйшай інстанцыі, другія звярталі ўвагу на востры дэфіцыт кадраў у больніцах. Тым не менш, розгалас працаваў. Пазней дзяўчына паведаміла, што ў аддзяленні аператыўна правялі кансіліум, дэталёва абмеркавалі аналізы і прызначылі пацыентцы неабходную схему лячэння і рэабілітацыю. Жыхарка Берасці надумала загадзя даведацца свой страхавы стаж для будучай пенсіі, але сутыкнулася з класічным бюрократычным футболам. У адміністрацыі Маскоўскага раёну ёй заявілі, што падлікам не займаюцца і скіравалі ў іншае ведомства. Адтуль жа жанчыну адправілі назад у адміністрацыю. Карыстальнікі ў сеціве актыўна суперажываюць гераіні і дзеляцца падобным досведам хаджэння па чыноўніках. Нагадаем, для атрымання працоўнай пенсіі ў Беларусі неабходна мець мінімум 20 гадоў страхавога стажу. Каментатары раяць не марнаваць нервы ў кабінетах. Усю інфармацыю можна праверыць у мабільным дадатку фонду сацабароны. Жахлівыя кадры з відэарэгістратара на трасе Р-58. Менск-Мядзель шматтонны грузавік на павароце выкінула на сустрэчную паласу. Сутыкнення цудам удалося пазбегнуць. Адна легкавушка рэзка звярнула ў бок, а другая літаральна зляцела на ўзбочыну. Прычыну заносу сталася слізкая дарога пасля дажджу на свежа пакладзеным асфальце. На жаль, гэтая пастка на дарозе ўсё ж спрацавала пазней. Праз тыдзень на гэтым жа месцы адбылося рэальнае ДТЗ. Кіроўца машыны ГАЗ не справіўся з кіраваннем, з'ехаў у кувет і пратараніў іншы аўтамабіль. У выніку той аварыі пацярпелі 4 чалавекі. Эра легендарнага трамвайнага кальца возера ў Менску афіцыйна скончылася. Цяпер трамваі нумар 3 і 5 курсуюць да палацу дзяцей і моладзі, дзе пабудавалі новае разваротнае кола. 4-ы маршрут цалкам скасавалі. Замест яго пусцілі часовы аўтобус нумар 263. Аднак пасажыраў чакае кур'ёзная неспадзяванка. Праз тое, што пасадачныя пляцоўкі яшчэ не гатовыя, высаджваць людзей на новым кальцы забаронена. Канчатковым прыпынкам часова сталася Пярэспа. Сам старавільнінскі тракт пакуль адкрыты толькі напалову, але тут ужо з'явіліся сучасныя ліхтары і новая раздзяляльная паласа. Пракуратура Варшаўскага раёну Ахота распачала справу супраць Марціна Н., якога падазраюць у здзяйсненні 3 хуліганскіх злачынстваў у перыяд з 10 да 11 ліпеня 2026 года на аўтавакзале Варшава-Заходняя. Ён нападаў на розных людзей, у тым ліку на былую віцэ-чэмпіёнку алімпійскіх гульняў у плаванні Александру Герасименю. У паведамленні пракуратуры гаворыцца, што арыштаваны Марцін Н. прызнаў віну і ў сваіх тлумачэннях заявіў, што пацярпелыя, цытата, былі ягонымі сябрамі, якім ён пазычыў грошы, а цяпер яны яго не пазнаюць. Марцін Н. арыштаваны на 3 месяцы. Яму пагражае пакаранне паводле артыкулаў 57 і 217 крымінальнага кодексу Польшы, якія прадугледжваюць пазбаўлення волі тэрмінам да 3 гадоў. Пра напад на алімпійскую прызёрку паведаміла ейная сяброўка Наталя Радзіна. Са словаў
крадзенай Герасіменя прыехала на аўтавакзал на справы. Раптам да яе са спіны падышоў невядомы мужчына гадоў 35 і ударыў кулаком па галаве. Пры гэтым нічога не сказаў і адразу сышоў. Александр Герасіменя мае 3 алімпійскія ўзнагароды, 2 срэбныя медалі з Алімпіяды ў Лондоне ў 2012 годзе і бронзавы медаль з алімпійскіх гульняў у Рыа-де-Жанейра ў 2016. У 2020 годзе плыўчыха актыўна выступіла супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту ў Беларусі. На рэчыцкім мытызным заводзе разгарнулася новая хваля пераследу. Як паведамляюць праваабаронцы гомельскай вясны, работнікаў аднаго з галоўных прадпрыемстваў гораду масава выклікаюць на размовы з КДБ. Пад прыцэл сілавікоў трапілі менавіта тыя завадчане, якія ў 2020 годзе пакінулі подпіс за вылучэнне Віктара Бабарыкі ў кандыдаты на прэзідэнцтва. Ад людзей патрабуюць тлумачэнняў, правяраюць мабільныя тэлефоны і прымушаюць пісаць пакаянныя лісты. На такіх сустрэчах абавязкова прысутнічае намеснік дырэктара ў бяспецы Александр Сідзько, былы работнік следчага камітэту. Для некаторых працаўнікоў візіт да сілавікоў ужо скончыўся звальненнем праз пагадненне бакоў. Што характэрна, подпісы за іншых альтэрнатыўных кандыдатаў спецслужбы пакуль не цікавяць. На Літчыне разгараецца сапраўдная экалагічная катастрофа. На рацэ Дзітва масава гіне рыба і дохнуць бабры, а жыхары навакольных вёсак ужо некалькі гадоў цярпяць ад жудаснага смуроду і пасля купання пакрываюцца сыпам. Пробы вады ўжо 3-й раз сёлета пацвердзілі крытычнае перавышэнне ўтрымання шкодных рэчываў. Прычына бяды. Старыя лідскія ачышчальныя збудаванні узведзеныя яшчэ ў 1976 годзе. Сістэма проста не спраўляецца з нагрузку пасля падключэння новага мікрараёну на 20 000 жыхароў. Мадэрнізацыю аб'екту планавалі даўно, але план сарваўся ў выніку санкцыяў і страты еўрапейскага фінансавання. Мясцовыя чыноўнікі, якія раней вінавацілі ў моры рыбы спёку, цяпер абяцаюць пакараць вінаватых і цалкам абнавіць сістэму ачысткі толькі да канца 2027 года. Беларускае пытанне на захадзе канчаткова перайшло з разраду гуманітарных у сферу глобальнай бяспекі. Выступаючы на прэстыжным Аспенскім форуме ў ЗША, Святлана Ціханаўская заклікала сусветных лідараў успрымаць Беларусь як сур'ёзную ваенную пагрозу, пакуль інфраструктуру нашай краіны распараджаецца Крэмль. Адной сенсацыяй саміту была прысутнасць у зале мужа дзяячкі Сергея Ціханаўскага, якога стоячы вітаў воплескамі ўвесь форум. Цяпер сужэнцы разам праводзяць сустрэчы з амерыканскай элітай і дзякуюць Вашынгтону за дапамогу. Пры гэтым Сергей ужо і сам ахвотна дае інтэрв'ю журналісту CNN, да якога яшчэ год таму не дапусціў сваю жонку. Новы ўзровень айчыннага менеджменту. У Магілёве камунальнікі вынайшлі рэвалюцыйны спосаб барацьбы з лужынамі. Замест дарагіх помпаў ці вадаправодаў у ход пайшлі правераныя часам нанатэхналогіі. Працаўнік мясцовага ЖКГ пад кіраўніцтвам начальніка вычэрпаў гіганцкую лужыну звычайную рыдлёўкую. Відэа гэтага брутальнага ручнога працэсу ўжо разляцелася па сацсетках. Сапраўды, навошта тэхніка, калі ёсць харызма і энтузіязм? Без каментара. Что стал, не работаешь? Давай чарепай быстрее, веселей. Веселей чарепай. О, чтоб всю лужу мне вычерпал в течение часа. Ты меня понял? А? Понял меня? Чтоб всю лужу в течение часа вычерпал. На гэтым мы сёння ставім кропку, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.